Катрусь брока маці. Высока на ўзгорку між сосен і хвой хаціна малая стаіць над ракой. Далёка дарога з той хаты відна, жыве ў ёй старенькая маці адна. Праз вокны на шлях паглядае штодзень, а можа хто едзе, а можа хто ідзе, а потым падыдзе ціхом да сцяны. На картках там дочкі яе і сыны, которые з дзіцем, который з сям'ёй, которая ў школе, который герой. І маці ўздыхае, бо помніць яна, калі з іх который хадзіць пачынаў. Былі яны разам у тыя гады, цяпер разышліся, который куды. Якому ж раней напісаць і сынку? У Кіев, у Фрунзе, у Мінск ці Баку? І выхад у сэрцы старая знайшла, пісала б адразу, каб толькі магла. Прыйдзе лістаносец і пісьмы падасць, не знае, якое раней прачытаць. Ці з Омска ад Галі, ці з Фрунзе Фамы, ці з Бранска ад Валі, ці з Мінска Кузьмы. І выхад у сэрцы старая знайшла, чытала б адразу, каб толькі магла. Ды ўсіх, прыгадаўшы дачок і сыноў, прыпомніць немала яна гарадоў. Успомняцца стэпы і пушчы і бор, і горы, і моры, і зорны прастор. І ўсе гэты мясціны з ёю жывуць. Бывае, што разам пасылкі прыйдуць. Адкрыўшы, старая хвалюецца шмат. Хто выслаў хусціну, а хто вінаград. І стане на сэрцы тады весялей за добрыя весці ад родных дзяцей. Да вокнаў падыдзе ўсё з думкай адной. Часцей бы іх бачыць у хаце сваёй. Яўген Каршукоў «Спадчына». Я сядзеў у зале чыгуначнай станцыі, чакаючы поезда. Раптам пачуўся малады голас. Пакіну каля вас свае рэчы ды пайду па білет. Калі ласка. Перада мной, усміхаючыся, стаяў невысокі хлопец у вайсковай форме. Яго твар свяціўся лагоднасцю, а вочы выпраменьвалі добразычлівасць. Ён паставіў каля маіх ног чамаданчык, зняў з пляча рэчавы мяшок, апусціў на сядзенне. Вярнуўшыся ад білетнай касы, мой спадарожнік сеў побач і пачаў расказваць жартаўлівыя гісторыі са свайго салдацкага жыцця. Ты або закахаўся, або атрымаў спадчыну, пажартаваў я. Як вы здагадаліся, я на самай справе атрымаў спадчыну. Спадчына вялікая? Спытаў я. Дом! Дзед мой памёр і на мяне пакінуў завяшчанне. Ведаеце, які ў мяне дзед Андрэй быў? Чалавек 90 гадоў пражыў, усю вайну на 34-цы. Хлопец дастаў з чамаданчыка канверт з фатаграфіямі. Адзін здымак пажаўцелы ад часу. Ён урачыста падаў мне. Глядзіце, вось мой дзед у 45-м. Я беражліва ўзяў працягнуты мне стары здымак і не мог адарваць позірку ад постаці бравага танкіста. Пашанцавала табе, хлопча, прамовіў я ў захапленні. Такі гераічны продак! З чамаданчыка хлопец дастаў мяшочак і асцярожна павыкладаў з яго сабе на калені ордэны і медалі. Баявыя! Дзед іх толькі ў святочныя дні насіў, мне пакінуў. Налюбаваўшыся ўзнагародамі, хлопец сабраў іх. А ў рэчавым мяшку таксама спадчына, акардэон. Яго ніколі і нікому не аддам. Гэта памяць, як вяселле ці свята якое. Усё сяло да дзеда ішло. Нікому не адмаўляў, іграў, мяне вось навучыў. Бліснуўшы вачыма, хлопец раптам прапанаваў. Хочаце, я вам сыграю любімую песню дзеда Андрэя? Не чакаючы маёй згоды, ён асцярожна вывернуў з рэчавага мяшка акардэон. Загучала знаёмая мелодыя песні. Яна ўскалыхнула памяць.
вяртаючы ў той далёкі час, калі выпраўлялі на фронт бацькоў і каханых. Хлопец спеў задушэўна. «Дзякуй, сынок», – ціха сказала пажылая жанчына хлопцу, калі змоўк яго акардэон. Што нагадала дзяўчыне старая франтавая песня? Лёгка было здагадацца.